Вялікдзень – самае доўгачаканае і радаснае свята ў хрысціян. Да Вялікадня усе старанна рыхтавалі самыя разнастайныя стравы, каб належным чынам сустрэць свята, што з'яўляецца адным з галоўных сімвалаў Вялікадня. Вядома, яйка. Менавіта з яго, пасля вяртання са святыні, распачынаецца урачыстае велікоднае сняданне. Гаспадар, прывітаўшы ўсіх радаснымі словамі «Хрыстос уваскрос», дзеліцца з кожным асвячоным фарбаваным яйкам. Паводле падання, першая велікодная яйка падарыла Марыя Магдалена рымскаму імператару Тыберыю, каб абвясціць пра дзівоснае ўваскрасенне Хрыста. Менавіта гэтае дзеянне дарыць адно аднаму чырвонае яйка на Вялікдзень пры сустрэчы трывала ўвайшло ў хрысціянскі рытуал. Трэба сказаць, што традыцыя фарбаваць яйкі існавала яшчэ ў дахрысціянскі перыяд і была звязана з веснавымі святамі. Фарбаваныя яйкі сімвалізавалі абуджэнне прыроды і выкарыстоўваліся ў разнастайных абрадах. Нашыя продкі афарбоўвалі яйкі ў розныя колеры. Галоўны колер чырвоны, але таксама фарбавалі ў чорны, блакітны, зялёны і жоўты. Былі распаўсюджаныя таксама яйкі з нанесенымі узорамі і сімваламі. Нашы бабулі без усялякіх налепак і штучных фарбавальнікаў умелі зрабіць з яйка сапраўдны твор мастацтва. Былі розныя спосабы аздаблення – крашанкі, маляванкі, пісанкі, драпанкі і капанкі. Каб даведацца пра традыцыі аздаблення велікодных яек, запрашаем вас, шаноўныя слухачы, на адкрыццё выставы дэкаратыўна-прыкладнога мастацтва «Велікодныя матывы». Выстава арганізавана ў мастацкай галерэі «Цэнтр» Мінскім абласным цэнтрам народнай творчасці сумесна з рэспубліканскім цэнтрам нацыянальных культур. На выставе дэманструюцца творы больш за 70 майстроў з усіх абласцей краіны. Сваімі ўражаннямі ад выставы падзяліўся доктар мастацтвазнаўства, прафесар Яўген Сахута, якому сёлета споўніўся 81 год і які ўжо паўстагоддзя даследуе беларускую народную культуру. Я вось гляджу тую цудоўную выстаўку, і у маёй памяці проста прамільгнула паўвекавая гісторыя адраджэння практычна забытага віду народнай мастацкай творчасці, як аздабленне пісанак, аздабленне курыных яек. Я добра памятаю 80-е гады мінулага стагоддзя, калі, зацікавіўшыся, чаму нашы суседзі хваляцца пісанкай, у нас нічога няма. Кінуўся збіраць матэрыял для артыкула. У музеях, практычна няма, там, за выключэннем Гродзенскага. У побыце не было, самі ведаеце, па якой прычыне, бо пісанка лічылася і ўвогуле, і крашанка лічыліся атрыбутам рэлігійным, ад рэлігіі, ведаеце, як адносіліся. Удалося знайсці на Гродзеншчыне пісанку. Там ціхніка малявалі, у тым ліку заспеў яшчэ жывымі Алену і Ганну Зайко в Сапоцкіне. Для гэтага часу у мяне калекцыі іх работ захоўваюцца. І тут насталі новыя часы, у нас адкрыліся вочы нашу спадчыну, забытую, у тым ліку і да пісанкі, фарбавання, дэкаравання курыных яек. Пачалося адраджэнне проста на вачах. Па-першае, рэлігію рэабілітавалі. Па-другое, у нас паралельна адкрыліся вочы на тое, што, аказваецца, да рэлігіі то гэты звычай і адносін то не мае. Гэта да хрысціянскі звычай, да свята Вялікадня, сельскагаспадарчага свята, звязана з пачаткам вясны Вялікадня, вялікага дня пасля вясновага раўнадзенства. І мы сёння, правда, ўжо і не дзелім ні Вялікдзень, ні Пасху, лічым гэта сапраўды найвялікшым хрысціянскім святам. Хаця у аснове, канешне ж, народнае свята пачатку вясны і галоўны атрыбут, які утрымлівае ў сабе будучае жыццё. Гэта курыная яйка і шматлікія звычаі звязаны з ім. Я хачу сказаць, што адраджэнне пачалося проста літаральна і зверху, і знізу. Праўда, усе кінуліся, паколькі не ведалі традыцыі, кінуліся купляць тыя самыя наклеечкі розныя, якія прадаваліся ў кіёсках. Хто-то там пачаў лісточкі завязваць у капронавыя панчошкі, там прыварваць. Карцей, хто што умеў. Але, на шчасце, і навукоўцы, і энтузіясты узяліся адраджаць традыцыйную пісанку-васкаванку, напісаную альбо пісаком, альбо леечкай. Тое, што захавалі традыцыю на Гродзеншчыне. І тое, што мы сёння бачым, это проста
ну, скажімо так, літаральна адраджэнне з нічога, такой прыгажосці, якая мало того, што адрадзілася ў сваім традыцыйным выглядзе, дык яна яшчэ і бярэ пашырэнне на ўсю Беларусь, нават у тыя рэгіёны, дзе можа быць такая традыцыя ні на памяці ні нашай, ні нашых продкаў уже і не захоўвалася. Але тое, што яна была, не сумнявайцеся. Так што калі гродзенскую пісанку, васкаванку мы ўбачым, вот скажем, там і ў роспісах вот Шыбкова, где-то на Гомельшчыне, асабліва калі это будзе зроблена пісаком, а не леечкай, дык не сумнявайцеся, такое было і там. Так што, канешне, вялікая ўдзячнасць усім энтузіястам, вялікая ўдзячнасць нашым майстрам. Майстрыхі ж у нас практычна ўсе 100%. Вось это было жаночае мастацтва. Мужчыны хіба што маглі толькі ржавы цвік ім где-то знайсці, для того, каб зрабіць настой чорна-карычневы, традыцыйны. Дзякую вам, шаноўныя арганізатары, дзякую вам, нашы шаноўныя майстрыхі, дзякуй за адраджэнне этой прыгожай, старажытнай, народнай, потым хрысціянскай этой традыцыі, звязанай з пачаткам вясны, пачаткам новага сельскагаспадарчага года, таму што год калісьці святкавалі вясною, калі пачыналіся сельгасработы, і от курынае яечка, дэкараванае чырвоным колерам сонца, альбо размаляваныя ў сонечныя ўзоры, якраз і азначала гэтае прыгожае веснавое свята. Дзякуем за тое, што вы адрадзілі гэты элемент нашай культурнай спадчыны, уключылі яго ў жыццё, это дзесяткі уже наших майстрых, это неверагодна. Яшчэ паўстагоддзя назад я пра такое марыць не мог. Дык вось, дай Бог вам здароўя, каб вы і далей радавалі нас вашым цудоўным майстэрствам, звязаным з цудоўным святам пачатку вясны. Пра складанасці даследавання народных традыцый і важнасць выставы расказвае вядучы навуковы супрацоўнік аддзела народнай творчасці Рэспубліканскага цэнтра нацыянальных культур Алла Сідаровіч. Вялікі дзякуй усім майстрам, хто змог паверыць у гэтую выставу, таму што калі мы пачыналі рабіць частку, которая тычыцца Гродзенскай, Брэсцкай, Магілёўскай, Віцебскай абласцей, мы размаўлялі доўга з людзьмі, каб паказаць, што іх занятак ён вельмі значны, таму што пісанка захоўваецца часта як такая сакральная сямейная традыцыя. На Гродзеншчыне ёсць людзі, которые робяць пісанку, па ўсёй Беларусі, напэўна, ёсць, але яны не ўсе гатовыя расказаць, бо гэта таямніца, гэта свая некая сіла, гэта свая некая патрэба, вось гэта не публічнае дзеянне. І гэта адна з прычын, чаму мы пра гэтае мастацтва ведаем не так многа. Пра гэта варта памятаць, што вот ёсць гэтае дзеянне, сёння такое шумнае, а ёсць другі бок. Гэта калі у такім вельмі спакойным, засяроджаным настроі мы ствараем гэтую пісанку. Тут вельмі многа дасканалых твораў. Многія творы гэта сапраўды шэдэўры, гэта мастацтва. Пісанка, которую вы будете ствараць дома, яна мае сваю сілу. Пра гэта трэба памятаць. Галоўнае, той пасыл, который ёсць у душы чалавека. Практычна усе майстры, калі я задавала ім пытанне, што для вас значыць пісанка, яны звярталі увагу, што вельмі важна быць у такім спакойным, светлым, добрым настроі. І вось гэта важна таксама, як і дасканалае мастацтва. Яшчэ трошки пра выставу. Я хочу звярнуць увагу, што тут ёсць пісанка, пра которую расказалі, гродзенская пісанка, которая у нас занесена ў спіс нематэрыяльнай культурнай спадчыны. Гэта вялікі скарб. Ёсць брэсцкая пісанка. Пісанка, которую рабілі ў вёсцы Астрамечава і Дамачава. Яна, можа быць, меней маляўнічая, але каштоўнасць у тым, што майстры, которые прадстаўляюць, яны змаглі перадаць гэтую традыцыю мясцовую і захаваць. Я вельмі удзячна, што яны з намі размаўлялі, і гэтыя размовы былі вельмі шчырыя. Таксама на Гродзеншчыне, апрача чорна-белай пісанкі, вось наша унікальная, ёсць яшчэ майстры, которые ствараюць пісанку у такім традыцыйным колеры, і яны падкрэсліваюць, што мы ўсё роўна захоўваем сваё. І вось для пісанкі вельмі важна, як для ўсяго народнага мастацтва, гэта любоў і некая сувязь са сваімі каранямі, з той зямлёй, з тым рэгіёнам, адкуль ты ёсць. І гэта другі момант нашай выставы.
что тут такая не просто представлена уся Беларусь, а представлены люди, которые вельмі тесно звязаны со своими коренями, и они представляют это. И калі вы поглядите, например, минских майстров, Бярезинский район, Столбцовский, Клецкий районы, то это так само свой стиль адметный. И это вельмі цікаво вот вандраваць от одной вітрыны до другой, адчуваць вось эту розную колористику, але яна такая вельмі рэгіянальная. Пра традыцыі Гродзеншчыны расказвае намеснік дырэктара Гродзенскага абласнога метадычнага цэнтра народнай творчасці Наталля Романович. Вы ведаеце, Гродзеншчына, яна вельмі багатая, як і кожны рэгіён нашай краіны, на велікодныя традыцыі. І зусім хутка мы з вами будзем святкаваць Вялікдзень. Самае значнае свята для хрысціян усіх канфесій, якое на Гродзеншчыне святкавалася таксама вельмі значна. За тыдзень гаспадыня рыхтавалася як духоўна, так і фізычна. Яна прыбірала сваю хату, свой двор. Паглядзіце, сёння ў нас таксама вельмі утульная і светлая зала. Чаму утульная? Таму што тут вы носьбіты традыцый, тут тыя людзі, тая культурная супольнасць, якая хтосьці арганізоўвае святы і фестывалі, хтосьці пра іх піша, а хтосьці распісвае і дорыць вось гэтым маленькім дзецям традыцыі, якія існавалі даўным-даўно. Мы ганарымся, што два элементы нематэрыяльнай культурнай спадчыны на Гродзеншчыны унесены ў дзяржаўны спіс гісторыка-культурных каштоўнасцей. Гэта, канешне ж, нашы велікодныя пальмы ці вербы інакш, якія вось так прыгожа размалёваюць нашыя носьбіты традыцый. Дамініка Кавалёнак, это старэйшая з іх. І, канешне ж, наша сапоцкінская пісанка, чорна-белая сапоцкінская пісанка, майстрыха наша Тарэса Марцінкевіча і Марына Савіцкая, якая сёння таксама вам дэманстравала на сваіх майстар-класах. Канешне, у нас, як і у вас, ёсць валачобнікі, цяжачкі, пра маленькіх дзяцей так у нас гавораць. І гэтая традыцыя валачобніцтва, канешне, жыве. У нас ёсць свята пісанка, пісанкі, якраз пра гэтую пісанку чорна-белую. Таму мы вас запрашаем 18 красавіка у гарадскі пасёлак Сапоцкін Гродзенскага района. Таксама там ёсць, не пабаюся сказаць гэтага слова, унікальны музей сапоцкінскай пісанкі. На сённяшні дзень ён налічвае каля 2000 пісанак у розных тэхніках. Таму гэта таксама наша гордасць. А яшчэ наша гордасць гэта нашыя майстры, якія таксама ёсць у кожным вашым раёне. І ведаеце, паважаныя маі, ганарымся, што ўсё гэта мы маем. Галоўная умова захаваць нашу спадчыну. Спадчыну па роспісу пісанак, па вырабу нашых вербаў ці выцвінанкі, гэта жаданне захаваць. А гэта жаданне ўсіх нас, яно ёсць. Таму дзякуй вам вялікі, асаблівае дзякуй нашым носьбітам традыцый. Мы вас вельмі шануем. Будьце здаровы. Пра традыцыі фарбавання і роспісу велікодных яек на Гомельшчыне расказвае народны майстар з вёскі Маркавічы Гомельскага района Віктор Шыпкоў. Ехаўшы сюды, ўсё-такі вось па дарозе, так, у нас дарога доўгая з Гомельшчыны. І прямо ў дарозе ўсплыла такая рэч, так, то, што ўсе задаемся пытаннем: яйцо ці курка, так, што ж было першае? І тут мне ўспомнілася, што ў дзяцінстве, калі курку садзілі на яйкі, моя прабаба Шыпкова Тацяна Фадзеевна заўсёды казала: патрэбна ж яйцы перад тым, як пакласці пад курку, трэба іх раскраіць. Раскраіць гэта ў нашым разуменні было нанесці лініі на іх такія прадоўжныя, падзяліць гэта яйцо, яны казалі, раскраіць яйцо, каб добра цыплятам там было. Быў нейкі магічны сэнс у гэтым, не ведаю, так? Але вось на выставу прывёз ўсё-такі тыя раскрэсленыя яйцы, паклаў іх у капялюш, бо гэта таксама традыцыя ў нас такая была. Калі яйцы неслі пад курку, то іх абавязкова клалі ў мужчынскі капялюш. Больш таго, калі курка першае яйцо несла, качалі дзецям па галаве і казалі: колькі на галаве валаскоў, каб столькі курачка знесла мацачкоў. Таму што самае галоўнае было, каб гэта яйцо было моцнае, так, калі мышка бегла па палічцы, но не ўпала, не разбілася, так, адалежала да Вялікадня.
каб на Вялікдзень яго пафарбаваць, гэта яйка. Традыцыйна гэта, канешне, у нас былі цыбулевае лушпінне, але загадзя, як толькі пачынаўся 40-дзённы пост, нашы гаспадыні нарыхтоўвалі іншыя фарбавальнікі. Нават там і зёлкі сушаныя, і кару, іншыя інгрэдыенты рабілі. Пісалі пісанкі ў нас, гэта магчыма то, што мы знаходзімся на такім памежжы, так, на таком пашаходні, як называюць нас этнографы, дзе нас лічылі заўсёды такімі цёмнымі людзьмі. Але вось гэтая цёмнасць сярод балот і дапамагла нам захаваць, на мой погляд, скарбы тых традыцый, якія і сёння ўсплываюць вельмі цікавыя нейкія такія рэчы. Таксама хацеў сказаць пра нашы пісанкі, ось прадставіў там у нас пісанкі такія рознакаляровыя, так? Усюды зрабатвае беларуская такая беражлівасць. Таму калі фарбавальнікі вось у нас заставаліся, так, куды ж іх рабіць? Захаваць на другі год? Ну не захаваюцца, выпарацца, нікуды не дзенеш, так? Выліць жалка. І таму нашы гаспадыні прыдумалі такую фарбаванне нават газетаю. Калі бралі проста белая яйка вараная, бралі газету, абварочвалі яго так от крышачку і проста знышкай палівалі фарбавальнік на гэта яйцо. Краска трохі ўзялася, яйцо паляжала, яшчэ ў газету заварачвалі, каб краска ўпіталася, потым іншы фарбавальнік капалі. І атрымліваліся такія вось рознакаляровыя яечкі. І зараз я ўжо калі такія раблю перад Вялікаднем, так, то выкарыстоўваю ўжо сурвэткі. А раней бабуля, калі сурвэтак такіх не было, так, гэта была адзіная папера з газет. І цікава было, калі на гэтых яйках нават літары ад гэтай типаграфскай краски адабражаліся, так, і мы ще ў дзяцінстве бегалі, газеты чыталі на яечках. Таму сёння, канешне, паглядзеў я на ўсю гэту прыгажосць, якая тут маецца. І хочу сказаць адно. Вялікі дзякуй тым майстрам, якія ў розных рэгіёнах нашай вялікай Беларусі, у сваіх малых населеных пунктах, на сваёй малой радзіме захоўваюць гэтыя традыцыі. Гэта нашы карані. Гэта тое, што мы павінны перадаць нашым дзеткам, то, што мы павінны папулярызаваць і казаць, што гэта ў нас ёсць. Так, гэта мы павінны ганарыцца. І дзякуй майстрам, таму што я ўпэўнены, што усе традыцыі, яны, канешне, захоўваюцца ў сям'і, але залежыць ад таго, ці будзе гэта перададзена далей, так, ці будзе гэта захоўвацца, залежыць ад тых людзей, тых майстроў, якія на месцах, заўсёды гэта энтузіасты, якія не чакаюць, калі нехта прыйдзе, нешта зафіксуе. Гэта людзі, якія проста робяць тое, што ім перадалі іх продкі. Сваімі ўспамінамі дзеліцца старшы выкладчык кафедры методык дашкольнай і пачатковай адукацыі Брэсцкага дзяржаўнага універсітэта і майстар пісанкі Марына Марчук. Вышла замуж у Вересте, а так жила на границе Витебской и Могилевской области. И вот с бабулей мы обовязково фарбовали яйки. Это было на Великая Суббота, Великий Четверг, Великая Пятница. Она вот радует. Бабуля выключала, потому что у дзяжы стояло тесто. И треба было каб тихо, и вот гэтай чары-мары, але рабілі толькі крапанки. Ведаеце, свечечку запалили, и вот я бачу, у кагосьці таксама ёсць, и вот гэтай прыгоженькі, як такое зоранае небачка было. И вот мы крапали свечечкой, и гэта такое было, вот, ну, космос, ведаеце, гэта было тесто, гэта вот дыша таксама, запахи такие, что не передать, и вот гэта свечечка воском, і яечка гэта прымае, потым фарбуе. Ну, шулупіні фарбувалі, кідалі туды цвічок такі ржавы, такі мацнейшы быў колер у фарбавальніку. А потым прыехала у Берасці і вось на шчасце пазнаёмілася з Тацьянай Александровнай. І яна кажа: слухай, а моя ж свякровачка, яна малюе, ведаеш як? Яна бярэ шнурок ад ботинка, адрезае яго, і там такая трубачка, калі хто памятае, такая жалезная, выпалівае, мацуе як-то да палачкі. Вось гэтым пісачком, это ж можна і зорачкі, і ветрячкі, і вось гэта астрамечевская пісанка. Дзякую Тацьяне, свякроўкі, уже на тым свеце яна. Але вось, ведаеце, мы з Тацьянай, ну, мне здаецца, Тацьяна, адрадзілі мы тую астрамечевскую пісанку. Тыя ветрячкі, тыя зорачкі, калісьці, якія былі
свякроўка ад сваёй бабулі пераняла. А потым у Менску, тут у вас былі мы ў Менску на нейкай фестывалі, гэта было гадоў 25 таму. І падыходзі да мяне жанчыны: «О, Брест, мы з Бреста, з Даматчева». І у нас цвічком, малявалі цвічком. Тут жа мой муж, ён знайшоў палачку, цвічок, знайшоў гэту свечку, і давай tej жанчынке паказваць. Мы селі нават у траву і распісвалі ўжо як у Даматчева. Так што вось у нас у Брэсцкім раёне ёсць даматчевская пісанка, гэта цвічок, і астранычевская пісанка, гэта пісачок. Пра даследаванне традыцый Мінскай вобласці расказвае этнограф Ірына Мазюк. Я хочу рассказать про то, як адбыўся гэты выбух пісання па яйкам у Мінску і ў вобласці. Трошкі з гумаром. Аднойчы моя знаёмая, якая любіла арганізоўваць усялякія майстар-класы ад японскай там каліграфіі і так далей, попросила: ці не магу я правесці майстар-клас па пісам. А я так заўсёды была авантуристкай, такой чалавек экспедыцыйны. Я знайшла кніжку, там вельмі добра майстар апісаў, як гэта трэба рабіць. Я взяла цвічкі былі, палачкі былі, воск быў, все было. І адразу сходу, з першага яйка я зразумела, што все атрымалася, больш не рэпетавала і правяла майстар-клас. Пра пісанку пачуў Віталій Адамович Спіровіч, які і арганізаваў абласны конкурс, і я ўжо ездзіла па ўсёй вобласці. Калі ты бачыш, як ужо дастаеш вот это яйка з навару на майстар-класах, каб вы чулі, якія вот былі заўсёды такія вокрыкі, такая радасць, такая эмоцыя, што просто это, як кажуць, вельмі стымулявала для таго, каб сустракацца з людзьмі. У дзяцінстве я сама памятаю, што я шкробала. Я добра памятаю вось такі момант, па яйку шкробала. Што я там вышкробвала, я зараз не скажу. І вышуквала ў сваёй вёсцы, хто мог мяне навучыць, не знайшла. Літаральна месяцы 3 таму сяброўка моей мамы, 40-го года народзін, яна так кажа: да вот, брали кіёчак і кіёчкам, воскам вот так вот сонейка рабілі. Вот разумееце, што яшчэ сёння можна знайсці носьбітаў і вам раскажуць, у якой мясцовасці як гэта рабілі. Таму я хацела просто вас усіх попросіць, каб вы все-таки яшчэ ў сваім акружэнні працягвалі вот эту даследчую працу. Будзем атрымліваць асалоду, і думаю, што шмат людзей яшчэ далучыцца да гэтага цудоўнага мастацтва. Першы дзень выставы, у які і быў зроблены гэты запіс, быў асабліва каштоўны, бо аб'яднаў даследчыкаў і майстроў з розных куткоў краіны. Можна было прыняць удзел у майстар-класах і даведацца ад саміх носьбітаў традыцый шмат цікавага. Паслухаем кіраўніка народнай студыі «Скарбніца» з горада Верхнядзвінск Віцебскай вобласці Алену Дзямешка. Роспісю яек займаліся і ў даўніну, і найпрасцей усяго была шкрабанка, якая прадстаўлена тут. Гэта звычайныя рысы, вышкрабаныя астрыём іголкі или ножа. У асноўным гэта былі нейкая сонейка, кропелькі, дождик нейкі, лісточки. Тут у мяне прадстаўлены в асноўным зоркі. Зорка – гэта сімвал радасці, красоты, жыцця. Яшчэ ў нас распісваюцца воскам. Гэта даволі складана, таму што не ў кожнага ў хаце быў воск, і трэба было адметны пісачок или цвічок маленькі. Воск разаграваўся, і цвічок абмакваўся ў гэты разагрэты воск, і наносіліся рысы, кароткія рысы, якія складываліся у сонейка таксама, кропелькі, дождик. Атрымоўваўся такі узор, які сам майстар хацеў напісаць. Яшчэ ёсць такі спецыяльны інструмент, які называецца пісак, які награваецца над пламем свячы і макаецца ў воск. І воск разагрываецца, і ён становіцца чорным, і тады узор больше відаць. Калі наносіўся узор на яйка, яго потым варылі у цыбульным шалупені, потым даставалі, знімалі гэты воск які-небудзь трапачкай или звычайна проста далонью знімалі, і атрымліваўся светлы узор. Там, дзе была пакрыта воскам, краска не чапалася туды, і атрымліваўся узор.
такі вот беленькі. Яйка само пакрашанае красным, а узор, які быў пад воскам, заставаўся белым. Наш майстар, які перадаў нам гэты вопыт, на жаль, яго няма ўжо ў жыцці, Мікалай Мікалаевич Запаснік, пісаў пісанкі самаробным пісаком, які меў большую адтуліну і больш тоўстыя получаліся такія таўсматыя лініі. Вось гэтым і адрозніваюцца ад іншых. І тут у асноўным фантазія самого майстра. А калі пішаш цвічком, получаюцца больш тоненькія, такія ажурныя рысы. Пасля знаёмства з Мікалаем Мікалаевичем спадабалася гэта. Некалькі майстар-класаў і ўсё, і паняслося, як говорить. І пішам. І, дарэчы, у мяне ёсць яшчэ вучаніца Кацярына, якая тоже піша пісанкі. І моя ўнучка Марыя, яна таксама пісанкі піша і шкрабанкі делае. А мне больш даспадобы шкрабанка. Не знаю чему, мне нравится это некая медитация, медленно, повольно весці гэтыя лініі, праходзіць іх некалькі разоў, каб атрымаўся нейкі ўзор. Майстар-клас па ўпрыгожванні яек праводзіла Тэрэса Марцынкевіч з вёскі Новікі Сапоцкінскага сельсавета Гродзенскага района. Яйцо должно быть теплое, то бишь согреваем в руке, его держим, и потом воск. Воск растапливаем дома, когда я это все делаю. Это происходит на электроплитке. У меня такая плошка специально, в которой растапливаю воск, и он у меня дымящий. Когда дымящий воск ложишь вот на яйцо, наносишь, он тогда, получается, лучше впитывается в шкарлупу яйца. И рисунок тогда выходит очень четкий и красивый. Оно не так быстро застывает. Потом, когда его полностью нанесешь узор, который ты придумал и тебе нравится, в таком случае ложится в краску. Краску у нас еще делают по старинке, то бишь в первую неделю Великого поста ложим много довольно ржавого железа. Гвозди, все, что ржавое, нехорошее, вот такое вот, именно ржавое, ложится на дно. Затем именно вот как по традиции бабця, там мама передали, что кора молодой ольхи. Сдираешь, ложишь, замачиваешь обычной водой и оставляешь. И, как правило, уже если проходит 4 недели, даже после этого, когда поставил, уже первые яйца можно туда окунать, писаные. Если яйцо свежее, краска будет плохо браться. Она вроде бы кажется в емкости как черная, но когда опускаешь руку, понимаешь, что цвет индиго получается такой. И, допустим, лежит, если яйцо постарше, лежит несколько часов, если яйцо свежее, значит пару дней лежит. Достаешь, оно должно обязательно обсохнуть, то бишь его поворачиваешь, обсыхает, а затем варишь его. Варишь его в настоянной шелухе лука. Я ее отцеживаю, вот, и в этом отваре. Но буквально недолго, потому что если подольше поварить, это минута где-то. Если подольше, тогда получается отвар шелухи, цвет, вот этот белесость, которая остается после воска, значит, оно делает такой наплыв, и он становится такой красноватый. Поэтому достаю, обтираю его и от оставшегося воска и ложу в чистую воду и кипячу, как обычно, там варю яйцо 7-10 минут до готовности. У меня есть дома, допустим, писанки, которым лет 30, которые уже высохли, мумифицировались. Внутри, получается, уже оставшееся содержимое, как орешек какой-то болтается. Вот у меня такие. У меня бабця это все делала. Бабця Сергей Владислава Ивановна, она родилась в 1909 году, то бишь я еще в школу не ходила, уже понимала, знала, что это такое. Ну и, естественно, потом мама Романчук Галина Владиславовна, она дальше вот эту традицию продолжала, показывала мне. И уже в 5 классе я своему классному руководителю подарила первую свою писанку, на которую мне уже было не стыдно подарить. Но у меня как-то рисунок четкий получался. И вот бабця объясняла, допустим, вот это вот солнышко. Солнышко, оно наполовину, значит, встающее солнышко. Если целое, значит, целое солнце. Как это говорили в старинку, играющее солнце. Поэтому, когда одариваемому человеку ты даришь ее, значит, получается, желаешь счастья, радости, удачи, то бишь всего самого светлого. Вот такой узор вот идет, как листик дуба. Он не совсем, вот видите, но все равно он похож на дубовый листок, правда? Потому что это все черточками делается, наносится песочком. А дуб
обозначает долголетие, здоровье. Даришь человеку, желаешь, вот если вместе сочетание, радости, счастья, здоровья и долголетия. Свае творы на выставе прадставіла майстар пісанкі Ганна Климович. Я народный мастер Республики Беларусь по писанке. Вот мне присвоили такое высокое звание. Я писанку пишу уже 15 лет. Для меня это было большим откровением, когда я для себя открыла этот красивый волшебный мир. Писанка – это древнее-древнее ремесло, которое знали еще наши бабушки, прабабушки. Мы говорим слово «писанка» не просто так, потому что все орнаменты, которые мы пишем на яйцах, мы их не рисуем, а пишем. Это не рисование. Писанка – это письмо. Так же, как наши пояса, наши вышивки. Все это орнаменты, это как тексты, это язык, который нам с древности пришел, и на этом языке наши предки нам доносили информацию. Они рассказывали о мироздании, о том, как они понимали мир. Если они дарили звезду, то звезда восьмиконечная, это всегда было на счастье. Если они дарили писанки с волнистой линией, то они знали, что волна – это символ воды, а вода – это стихия, такая же, как и земля. Откуда люди, вот как мы из животика, из водички выходим, и вот, как говорят, за 3-9 земель, за 3-9 морей, вот вода – это как равновеликая стихия. Также вода обозначает бесконечную жизнь. И наши предки очень хорошо знали этот язык. Что такое писанка? Писанка – это роспись горячим воском по живому яйцу. Вы представляете, мы рисуем не красками. Мы рисуем специальным инструментом, который называется писачок. Туда набираем горячий воск, и вот этим горячим воском раскрашиваем узоры. Пишем вот эти узоры на яйце. И потом погружаем в краску. То есть здесь нет кисточек. Мы погружаем краски от светлой к темной. И эти узоры, их передавали из поколения в поколение. Они очень древние. Их сохраняли, как любой древний текст. И раньше в родах были свои узоры, они настолько древние, и это говорит о том, что в нашей Беларуси писали писанку. Также у нас мастеров много, которые уже пишут свои авторские писанки. Вот недавно у меня была выставка в музее Якова Колоса. Я написала для нее специально коллекцию «Карагоды-птушки», хороводы. Хороводы как символ объединения и кола жизни. Это солнышко. И также писанка. Для чего еще писали писанку? Раньше была такая традиция, писанку писали на живых яйцах. Сейчас мы уже на Пасху имеем отголоски традиции. Мы варим яйцо. Мы уже не пишем эти заветные узоры, а просто красим. Это называется крашенка. А раньше это был древний оберег. Его не ели. Его ставили в красном уголке, его ставили возле иконы, и он оберегал семью. Он оберегал от пожара. На Великдень писали на счастье, на добробыт людям и так далее. То есть это можно рассказывать очень-очень много. Но главное, что это очень красивое наше древнее ремесло, которое надо изучать, которое надо обязательно постигать. И вот эту красоту, вот энергию, которую я хотела вам передать, потому что моя любовь бесконечна к писанке. Поэтому, наверное, я пишу так много. И вот это звание мне присвоили очень. Я с большой честью его несу для Беларуси. Мне говорят: Анна, ну почему ты не займешься чем-то интересным, чем-то известным? Писанка – это так неизвестно, это не прибыль, да? Что ты делаешь? А я всегда отвечаю, что этим невозможно заняться. Это приходит как вдохновение, как люди пишут стихи, как люди приходят в какую-то профессию, в исследование. Это просто как вдохновение, которое тебя посещает. Все. Поэтому я не могу. Вот оно мне пришло ко мне. И в моем роду где-то давно писали писанку, и я это узнала. И поэтому моя обязательная обязанность сохранить это. У меня уже есть конкретный стиль и авторство. Вот если даже здесь пройти, то можно будет четко видеть у меня мой почерк. Во-вторых, стараюсь вспоминать те узоры, которые мне приходят. Одно дело, которые классические узоры, они есть уже у нас в Крестоматии, я их обязательно пишу. А другое, которое приходит мне по памяти. То есть это родовая память, это древняя история. И я стараюсь их передавать. Вот эта коллекция, например, это по белорусским орнаментам. Родилась за 5 дней. Ее невозможно ни повторить, ни вдохнуть, ни выдохнуть. Вот она так родилась. Сваім досведам падзялілася навуковы супрацоўнік Лідскага раённага аддзела рамёстваў і традыцыйнай культуры Марына Савіцкая. Гэта такі ўспамін з дзяцінства. Моя бабуля таксама пісала пісанку, як яна казала. Пісала яна звыклым цвічком. То есть дастаткова так проста. Мае пісанкі найбольш такія разнастайныя, цікавыя, можа, дзесьці і мастацкія, а яе былі больш простыя. Справа ў тым, што я ўжо вучылася, таму і пісанкі мае больш складаныя.
Мне здаецца, што яны вельмі похожыя на ўсе астатнія, але я так прытрымліваюся тэхнікі, якую выкарыстоўвала і моя бабуля. Яна цвічком наносіла гэты малюнак і фарбавала толькі цыбульнікам. Раней яна для нас, для дзяцей рыхтавала, для ўсіх унукаў рыхтавала вялікую колькасць, гэта цэлых, можа, і 30 якіх, можа, і болей яёк яна фарбавала самастойна сама і рыхтавалася. Мы ўжо прыязджалі, бралі гэтыя яйкі, ішлі гуляць, гулялі уже ў дарослым узросце. Для мяне гэта як-то вярнулася. Захацелася штосьці папробаваць, штосьці зрабіць. Можа, таксама, як і яна. На жаль, на той час уже не было ў жывых. Таму больш падрабязна яна мне, канешне, не расказвала, толькі так на якім-то генетычным узроўні гэта ўсё перадалося. Святочны настрой на выставе стварыў таксама узорны фальклорны гурт «Валошкі», кіраўнік Святлана Клімовіч і сямейны гульнёва-абрадавы гурт «Радзіна» Новінскага сельскага дому культуры Бярэзінскага раёна. Юныя артысты выступілі з канцэртнай праграмай «Вясновыя святы прыгажосцю багаты», падчас якой слухачы атрымалі асалоду ад народных песен і традыцыйных танцаў. Для настрою прапануем паслухаць фрагмент выступлення. Асабліва, калі сустрэліся на такой цудоўнай і прыгожай выставе велікодныя матывы. Спявайце разам з намі! Горкі на горку, сонца кацілася, перакулілася і зазвенела весела свята. Давайте разом с вами весну погукаем. Благослови, Маси, весну загукати. Рано, весну загукати. Весну загукати, зиму провожати.
ясному вазочку летишка ушел ночку. Рано, рано летишка ушел ночку. Благослови, Боже, на узгорочку сесть, весну загукати. Благословите старые деды, весну красну погукати, теплого лета дождати. Шумить будет весна иде, шумить будет весна иде, счастье, радость людям несет. В небе песня зазвенела, в небе песня зазвенела, лясы Мария будила, лясы Мария будила, лясы Мария будила, про лесочки зацветели, про лесочки зацветели, про лесочки зацветели, и пушечки прилетели. Шумить будет весна иде, шумить будет весна иде, счастье, радость людям несет. Приди, весна, приди, красна, нам утоношек, принеси нам збоша, принеси нам красок, как звить вяношек. И дараилася пчелашка, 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 да у пляшечку сосенки, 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 да вылетала ластовка, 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 сыпать синяя в озеро, в озеро, в озеро. Сыпать белого каменя, каменя, каменя. Выходите, девки, ластовки, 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 что у нашей вёсы деятся, деятся, деятся. 10 хлопцев женятся, женятся, женятся. 10 девушек вешатся, вешатся, вешатся. И дараилася пчелашка, пчелашка, пчелашка. Ой, весна мать, ходи до нас гулять. Ясно красна наставала, снег из поля загоняла. Ой, наставала, ой, загоняла. Ясно красна веселая, кругом трава зеленая. Ой, веселая, ой, зеленая. Веселила землю воду, имя не молоду. Ой, землю воду, имя не молоду. А те горы долинашки, там девушки хлопчинашки. Ой, гуляющий, ой, спявающий, ой, весну красну прославляющий. Эй, ты песня, веселушка, сум з очей, тяжа з плечей. Ось і серце, бицям птушка, стала льотать веселей. За речкою, за рекой, ой, люли-люли, за рекой, ой, люли, за рекой, ой, люли-люли, за рекой. Там девушка плакала, ой, люли-люли, плакала, ой, люли, плакала, ой, люли-люли, плакала. За старого идучи, ой, люли-люли, идучи, ой,
твоей туте, новокольня наша песнями гуде. Кину кужель на полицу, сама выйду на улицу. Кину кужель на полицу, сама выйду на улицу. Ехай кужель мыши точит, а за мною хлопцы сочит. Ехай кужель мыши точит, а за мною хлопцы сочит. Полюбила я Степана, маті каже, що ще рано. Полюбила я Степана, маті каже, що ще рано. Я думала, кучарави, я хочу паняма. Я думала, кучарави, я хочу паняма. Пила на волосина, ту йому хатку сіла. Пила на волосина, ту йому хатку сіла. Я думала, кучарави, я хочу паняма. Я думала, кучарави, я хочу паняма. Кину кужель на полицу, сама выйду на улицу. Кину кужель на полицу, сама выйду на улицу. Ехай кужель мыши точит, а за мною хлопцы сочит. Ехай кужель мыши точит, а за мною хлопцы сочит. А теперь она коры мельница.